Лукашенко вярнуўся са сваёй працяглай, дакладней тыднёвай камандзіроўкі акурат 3 ліпеня, але на ўрачыстасцях адсутнічаў. Прамаўляў за яго дзяржсакратар Савету бяспекі Александр Вольфович. Берегите семью, она фундамент. Берегите страну, она наша. Той же самы Вольфович узяў слова, калі 2 ліпеня пад Бранскам пад дрон трапіў аўтобус Менск-Гомель-Анапа. У гэты час Лукашенко быў у Інданезіі і М'янме і не пракаментаваў сітуацыю дагэтуль. І менавіта Вольфовичу давялося публічна прызнаць, што ў галоўнага саюзніка Беларусі праблемы з бяспекай. Президент говорил, сколько у нас сегодня замечательных мест для отдыха на территории нашей страны. Воздержитесь сегодня от поездок. Вы подвергаете опасности и себя, и своих близких, тех, кто с вами едет. Гарантировать безопасность вот в таких поездках вам никто не сможет. 2 інцыдэнты з дронамі, пагрозы Зеленскага наносяць удары па рэтрансляторах і НПЗ ў Беларусі. Апошнія тыдні краіна балансуе на небяспечнай мяжы магчымай ваеннай эскалацыі. І акурат у гэты час Лукашенко збольшага знікае з публічнага інфаполя. Топ-чыноўніку Дмітрию Крутому давялося нават апраўдвацца. Нашим лидерам было принято уже давно решение посетить ряд стран Юго-Восточной Азии, с которыми у нас наметились очень хорошие проекты, на самом деле, на десятки миллионов долларов. И это проекты президентского уровня, и темы президентского уровня. Поэтому не нужно раздувать сенсацию там, где ее нет. Прэс-служба Лукашэнкі актыўна асвятляла ягонае турнэ з Расіяй у Кітай і Паўднёва-ўсходнюю Азію з акцэнтам на цырыманіяльныя і нефармальныя моманты. Але афіцыйныя каментары наконт таго ж кітайскага візіту даручылі першаму намесніку прэм'ер-міністра Миколаю Снапкову. Несмотря на дружеский, теплый семейный формат, конечно, обсуждался спектр всех взаимоотношений. Экономических, политических, не обошлось, безусловно, без обсуждения ситуации в регионе. Всех интересует, что происходит у нас. Назіральнікі задаюцца пытаннем, чаму замест Лукашэнкі на першы план выйшлі ягоныя функцыянеры. Гэта асцярожнасць ці не дазваляе стан здароўя 70гадовага палітыка. Напрыклад, адсутнасць Лукашэнкі на святкаваннях 3 ліпеня можа тлумачыцца гэтымі кадрамі з Інданезіі напярэдадні. Заканадаўчую базу на выпадак сыходу Лукашэнкі ў Беларусі ўжо падрыхтавалі. Паводле абноўленай канстытуцыі, калі ён не зможа кіраваць, напрыклад, праз стан здароўя, паўнамоцтвы перайдуць да старшыні Савету Рэспублікі. Сёння гэта Наталья Качанова. Таксама змянілі закон аб прэзідэнту. Дадалі гарантыі кшталту поўнай недатыкальнасці ўсёй сям'і, пажыццёвай аховы і дзяржаўнага забеспячэння. Вечер добрый вам, спадарунка Анатолий. Вечер добрый. Як вы ацэньваеце сітуацыю, калі вось краінай кіраваў фактычна не Лукашенко, а ягонае атачэнне? Як, на вашу думку, справіліся? Ну, на мой погляд, кіравала краінай цень Лукашэнкі. Лукашенко ўсё роўна прысутнічаў у інфармацыйнай прасторы, і стараліся запоўніць гэтую адсутнасць менавіта яго паездкай, выкарыстоўваючы эпітэты там гістарычныя, нейкія незвычайныя там паездка, што ў Расію, што ў Пекін, што ў Інданезію, што ў М'янму. Але цень Лукашэнкі як бы прысутнічала. А разам з тым, вот эту дзірку, якая была зафіксавана падчас святкавання свята Лукашэнкі, якога не было, вось дзірку тут ужо ценню не закрыеш, і закрывалі тым, кім можна. Той жа Вольфович, іншыя асобы, але гэта рэжа вока. Яшчэ раз нам прадэманстравалі, што вся сістэма, якая на адзін столб апіраецца, і гэты столб чалавек з аўтарытарным мысленнем, з дыктатарскімі замашкамі, вось усё ўсё роўна прывязана да яго. Яго ніхто не можа запоўніць, і калі ён адсутнічае, то вот эту дзірку бачаць не толькі там журналісты, не толькі палітычна ангажаваныя людзі. Гэта бачыць велічэзная колькасць людзей. І я бачу, што в сацыяльных сетках такая сумяціца. Вось знік Лукашенко і што? І вот яго прыхільнікі ў нейкай такой роспачы, у нейкай разгубленасці. Таму што можно, конечно, по пытаниях экономики выставлять Снапкова, Крутого, можно по пытаниях бяспеки Турчина того ж так, можно там по пытаниях бяспеки того ж Вольфовича, 10
незамянімай Качанавай, але гэта выглядае шокам для яго прыхільнікаў, і падкрэслю, яго прыхільнікаў, тому што гэта адчуваецца, што вот сістэма, яна незамяняльная. Нема вось Лукашэнкі, і ўсё пачынае распаўзацца, вот эта дзірка становіцца ўсё больш і больш. Я думаю, гэта вялікі выклік для лукашыстаў, гэта вялікі выклік для тых, каго называюць ябацкі, гэта вялікі выклік для палітычнай вось эліты. Я думаю, што ў першую чаргу яны задумаліся, вось нема Лукашенко, што мы будзем рабіць? Гэта пакуль я бачу такая расцярушанасць, гэта такая роспач, ну, а для нас не будзе Лукашенко, і што? Спадар Анатоль. Так. Думаю, што тут ёсць адказ, але не у нас пакуль. Так, былі перашкоды апошнія, там ваш спіч, но таму, так, што вы там сказалі, зараз можете нам нагадаць у адказе на наступнае маё пытанне. На вашу думку, вось гэты расклад, вы кажаце пра эту роспач, адкуль вы эту роспач пабачылі, у чым вы яе пабачылі, ці што вот сістэма не гатова без Лукашэнкі жыць, мне цікава, можа падзяліцеся з намі. Ну і другое, вось гэты расклад, ён часовы на вашу думку, так, што вот это калектыўны Лукашэнка такі з'явіўся? Ці все-таки мы можам уже рабіць выснову, што вот гэтая ўладная канструкцыя, гэтыя людзі і ўжо і будуць далей вось гэты транзітны перыяд, скажам так, калі Лукашенко будзе паступова адыходзіць у бок, яны і будуць весці рэй. Бо як бы там ни было, все жывыя людзі, і паступова мы бачым, што Александр Лукашенко просто фізічна цяжка выконваць все гэтыя функцыі, так, і все гэтыя паездкі і візіты. Ну, адкуль я чэрпаю інфармацыю, гэта сацыяльных сетак, і калі я раблю нейкія пасты, туды актыўна прыходзяць прыхільнікі Лукашэнкі. І іх там дзесяткі, сотні. І я з імі вяду такую палеміку, і датычна якраз вось гэтай дзіркі, якая ўтварылася з святам без галоўнай дзеючай асобы. І я бачу гэтую роспач, я бачу гэту расцярушанасць, і мне падаецца, што і дзеянні атачэння Лукашэнка не былі пераканаўчымі, што вось, ага, у цябе там ёсць магчымасць засвяціцца, і ты там заззяў. Ніхто не заззяў, ніхто Лукашэнку не замяніў, а вось гэтай калектыўны Лукашэнка, ён не працуе. Ён не працуе. Магчыма, калі будзе вызначаны нейкі пераемнік, і праз нейкі час ён на свой шкілет здабудзе нейкія такія мускулы кіравання, але на сённяшні дзень Лукашенко стаў закладнікам вось той мадэлі, архітэктарам якой ён з'яўляецца. Ён адбудаваў сістэму, якая пад аднаго чалавека, пад адну асобу, Лукашенко. Калектыўны Лукашенко не працуе. І таму гэта выклік і для прыхільнікаў Лукашэнкі, і для правячай эліты. І магчымасці, магчыма, для дэмакратычных сілаў, спадар Анатоль. Бо колькі ўжо было размоваў пра тое, што вось беларусам нам цяпер трэба толькі і чакаць вакна магчымасці, калі Расія слабее, а мы бачым, што Украіна, прынамсі, спрабуе пераняць ініцыятыву, і мы бачым ужо пэўныя крызісныя сітуацыі ў Расіі і аслаблівання. Калі рэжым таксама пры гэтым аслабее. Ну, мы бачым вось цяпер эту часовую ўразлівасць рэжыма, які акурат і знаходзіцца ў гэтым маневры Маннергейма, каб выскачыць з вайны, але вось это першы іх лідар, першы твар, першая асоба, ну, ён не можа граць такую ўжо актыўную публічную ролю. Як вы бачыце, як дэмакратычныя сілы, як вось гэта могуць выкарыстаць на сваю карысць? Я не буду гаварыць за ўсе дэмакратычныя сілы, але гэта урок, які мы мусім зрабіць усе. Падаецца, і атачэнне Лукашенка, і тая правячая эліта, якая дэ-факта ёсць у Беларусі. І мы мусім задумацца ўсё ж такі над варыянтам нейкага нацыянальнага прымірення, нейкага круглага стала. Я ведаю, што гэта справакуе там розныя зараз дыскусіі у вас у эфіры, але гэта так. Бо мне падаецца, што пакуль што найбольш падрыхтаваная гэта Расія. Вось у яе ёсць спісак таго, на каго яны будзе ставіць. Не думаю, што гэтыя людзі з бліжэйшага атачэння сённяшняга Лукашэнкі, але ў іх такі спіс ёсць. А нам трэба думаць, бо яны не будуць пераможцамі. Магчыма, мы не будзем пераможцамі. Тады хто? Расія? Ці задавальняе гэта тых, хто вакол Лукашэнкі? Думаю, не. А ці дым сілам будзе задавальняць умоўна Турчын, там, да? Ці хтосьці з атачэння блізкага Лукашэнкі? Ці это абавязкова павінны быць выбары і гэтак далей?
Тут же перамовы і размовы не толькі пра асобу, але і пра перамены, якія будуць з гэтай асобай, пра рэформы. Да рэформаў мы гатовыя.